и хлопчики. А я пакуль один. Яна сказала, что хутка прыйдзе. И Нестор так сказал. Только калі гэта хутка, я не верю. Та-бам! А вось і я, прывітанне, сябры. Ой, Што, ой, не пазнаў? ой, не. Дык гэта ж я, Яна! Правда? А чему ты нейкая такая, не такая? Гэта спецыяльна, каб быць падобнай на знакамітага вучонага Ньютона. А для чаго? Хачу уявіць сябе ім. А яблок тебе на что? Трэба! Ён самы галоўны! Добрый вечер! Выбачайце, калі ласка, за спазненне. Ну нарэшце, все уже тут. Привітання. Салют! Яночка, нічога сабе. А яблык табе на што? О, бачиш, і Нестору не зразумеў. Ну, добра, растлумачу. Калі я знакаміты вучоны Ньютон, А, ты, Яночка, Ньютон. мне трэба рухацца як Ньютон. Бачыць, як Ньютон. Думаць, як Ньютон. І нюхаць як Ньютон. А гэта яшчэ на што? Яблок так смачно пахне. Не, нюхаць не абавязкова. І не чапай. Здаецца, я ўсё зразумеў. Яночка, ты збіраешся нанова адкрыць ягоны закон? Ну, вядома, Нестор, ты малайчына. Яна. Хутка здагадаўся. Ты таксама, малайчына, вельмі добра прыдумала. Я старалася. А мне хто-небудзь што-небудзь растлумачыць, бо я нічога не разумею. Прабач, буслік, вядомы растлумач. І табе, і ўсім нашым гледачам таксама. Але спачатку трэба расказаць, хто такі гэты Ньютон. Правильно, Яночка. Так, ну што, сябры, уладкоўвайцеся зручней. Мы Пачынаем. Калі ласка, музыка. Ісак Ньютон, знакаміты вучоны, які нарадзіўся ў Англіі ў 17 стагоддзі. Гэта, між іншым, 400 гадоў таму. Ого, так даўно? Ён заўсёды вельмі любіў вучыцца. Так, увесь час думаў, пакуль не адкрыў кучу розных законаў. А самы вядомы – закон сусветнага прыцягнення. А што гэта значыць? Калі па-простаму, усё ў свеце прыцягваецца адно да аднаго. Ой, як гэта? Вось уяві, што Нестор – вялікая планета, Ага. а я маленькая. Так. І чым большы прадмет, тым яго мацнейшая сіла прыцягнення. О, попалася. Вось гэта і адкрыў Ньютон. Так. А як ён да гэтага дадумаўся? Таксама цікавая гісторыя. Так раскажыце. Яночка, гатовая? Гатовая. О, аднойчы Ньютон вырашыў прагуляцца па сваім садзе. Я Ньютон, і я іду ў свой сад. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, яблынька. Сяду пад ёй, адпачну. Справа ў тым, што ў гэты час вучоны ўвесь час думаў над сваім новым законам. Сусветнага прыцягнення? Ага. Ой, як жа мне адкрыць гэты закон? Дзе ў яго дзвярцы? Думай, галава, думай. І тут раптам з дрэва сарваўся яблык і Ой, трапіў Ньютону па галаве. ой, балюча. Ага, ой, гузак будзе. Прабачце, спадар Ньютон, не ўтрымаўся яблычак на галінцы. Зноў баліць. Не, наадварот, усё добра. Дзякуй табе, яблынька. О, праўда, калі ласка, а за што? Твой яблык дапамог мне зразумець, як усё ў свеце дзейнічае. Няўжо? Так, вось чаму ён упаў. Чаму? Бо яго прыцягнула зямля. І ўсё, што на ёй, дамы, лясы, азёры, рэкі, людзей, жывёл, зямля таксама прыцягнула.
притягує. Ось чому так болюче падать за сили притягнення. Так, мінавіто за яє. Любий подкинутий угору предмет завсюди вертається на землю. Бабах! А і саме головне, каб не на голову. І каб пераадолець гэтую моцную сілу прыцягнення і паляцець, напрыклад, у космос, патрэбна ракета з вельмі моцным рухавіком. А, цяпер зразумела, на што табе быў яблык, Янка. А я думаў, што гэта новая мода такая. А гэта не мода, а навуковая прылада. Ай, усё ж як ён смачна пахне. На мяне дзейнічае сіла яго прыцягнення. Дзюба прэч! Ну што, нават крыху нельга паспытаць знакамітага яблычка. Яночка, не шкадуй, яблыкаў хапае. Ну, добра, толькі падзелім яго на ўсіх пароўну. Домовилися. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Мульчик, яшчэ і яблычак перад сном. Любата. Толькі потым зубкі трэба пачысціць. Правильно, Яночка. Ну что, развітваемся? Ага. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Эй. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.